А ў нашай студыі ўжо з'явіўся новы госць Артём Брухан, прадстаўнік народнага антыкрызнага ўправлення. Добрый вечар, Артём. Добрый вечар. І Зміцер з намі застаецца. Артём, мы ведаем, што у структуры НАУ ёсць эксперты, якія займаюцца санкцыямі, яны не публічныя асобы, на жаль, не можам з імі паразмаўляць, але вы асоба публічная, таму вас запытаем. І мы, і думаю, што эксперты, якія займаюцца тым, як рэжым Лукашэнкі абыходзіць санкцыі, мы заўважаем такую гіперактыўнасць рэжыма. На кожным кроку ён заявляе пра калійныя ўгнаенні. Дзяржаўны дэпартамент дасылае лісты. Тут нейкія цуды проста адбываюцца. Прыязджае Кажэмяка, губернатар Прыморскага краю. Гаворка ідзе пра КНДР. Раптоўны візіт у Менск расійскага алігарха Дмітрія Мазепіна. І тут пачынаецца цікавая гісторыя. Так? А да гэтага у траўні, за пару дзён да візіту Святланы Ціхановскай у Кіев, в якой вы таксама удзельнічалі ў гэтым візіце, Дзяржаўны дэпартамент США рассылае лісты ва ўрады Літвы, Польшы і Украіны з прапановай ці то змягчыць, ці зняць санкцыі калійныя, каб Беларусь магла праз гэтыя дзяржавы калійныя ўгнаенні прадаваць. Так? Пакуль што нам вядома, што няма такой згоды гэтых дзяржаваў. Яны не пагадзіліся. Давайте вось гэты клубок такі вось схематозу паспрабуем зразумець. Вось, і тут першае пытанне. Вось, на вашу думку, што азначае візіт Мазепіна, алігарха, звязанага з расійскай калійнай індустрыяй у Менск, і такая радасць Лукашэнка падчас гэтага спаткання, маўляў, он зараз яго выратуе, так? Ці можа быць гэта звязана з Нежынскім камбінатам, які мае перапрацоўваць калійныя ўгнаенні, які недабудаваны, бо кітайцы выйшлі з гэтага праекту. Як вось вы гэта бачыце, як бачаць гэтыя эксперты НАУ? Справа ў тым, што візіт Мазепіна гэта даволі такая своечасовая для Лукашэнкі рэч. Давайте глядзець на сітуацыю з перамовамі з амерыканцамі. Джон Коул павінен быў некалькі тыдняў таму прыехаць. Гэтая сітуацыя не адбылася, і гэта сведчыць пра тое, што нейкія буксаванні ў гэтых перамовах па вялікім дзіле, дамове па калійных угнаеннях, выкупе Нежынскага гока амерыканцамі штосьці адбываецца. І звязана гэта хутчэй за ўсё менавіта з прынцыповай пазіцыяй Еўрапейскага саюзу, у першую чаргу Літвы і Польшы. Літва, у сваю чаргу, дарэчы, сёння была заява міністра транспарту Літвы, які сказаў, што до 27 года таксама няма ніякіх перадумоваў, каб зняць гэтыя санкцыі. Зразумела, што гэта вялікі дзіл, то бок гэта актыў, які невыгодны. Ты яго купіў, а ён будзе прастойваць. Зразумела, што амерыканцам гэта не цікава, і ціснуць на сваіх саюзнікаў яны, канешне, не могуць. Але ўсё ж такі Лукашэнка гэта не ключавы саюзнік Злучаных Штатаў Амерыкі. Ключавыя саюзнікі гэта, дарэчы, якраз такі Літва і Польша у нашым рэгіёне. Таму гэта такія лісты, прапановы, ідэі, але не выглядае гэта як моцны палітычны ціск. Штосьці можа зменіцца, давайте глядзець, але пакуль прынцыповая пазіцыя гэтых краінаў і Еўрапейскага саюза агулам захоўваецца. Таму Лукашэнкі патрэбна шукаць іншыя варыянты. І адзін з гэтых варыянтаў паспрабаваць паразмаўляць, пагуляць з рускімі, вось менавіта з Мазепіным. І ў гэтым кантэксце даволі цікава выглядае, што гэты візіт такі вельмі хуткі. Не тое, каб выглядала, што ён быў падрыхтаваны, бо давайце шчыра. Вось ён кажа, што Турчын запраціў Мазепіна. Ну, такія рэчы, як калійныя ўгнаенні, Нежынскі гок і ўсе гэтыя рэчы, гэта не кампетэнцыя Турчына. Гэта тое, што Лукашэнка прымае рашэнне самастойна. Але каб прыкрыцца, што вось там урад штосьці робіць, ён запрасіў менавіта Турчына, але па сутнасці яго асабісты інтарэс, як з гэтым рэсурсам распараджацца. І вось тут, я думаю, ёсць перспектывы для Мазепіна, бо яго Уралкалій знаходзіцца не пад санкцыямі, а пад квотамі. Ён не можа прадаваць тыя аб'ёмы, якія б хацеў. І таксама вось тут, калі Беларусь будуць зняты санкцыі еўрапейскія, калі амерыканцы не выкупяць, можна будзе павялічыць колькасць аб'ёмаў производства і накіроўваць гэта праз Еўрапейскі саюз. Але ўсё роўна пытанне еўрапейскіх санкцыяў тут ніяк не вырашаецца. Застаецца. Гэта ключавое прынцыповае пытанне. Ну, а другой накірунак тут патэнцыяльна на больш далёкую стратэгічную перспектыву гэта картэльная змова. Уралкалія і Белкалія, бо на дадзены момант іх аб'ёмы не настолькі вялікія, каб кантраляваць больш за 50% сусветнага рынку. Беларусь кантралюе каля 20, кантралявала да крызіса. Так, але калі паглядзець на перспектыву, калі Нежынскі гок дабудуецца, калі у Расіі таксама там новыя мощнасці дабудоўваюцца, тады можа адбыцца так, што 10-50 ці трошкі больш за 50%, і гэта ўжо картэль
картэльныя змовы, гэта ўжо можна кантраляваць, ціснуць на кошты, а ў будучыні калійныя ўгнаенні, вось калі кажуць, у Беларусі няма ніякіх рэсурсаў, там нафты, чагось яшчэ, калійныя ўгнаенні бліжэйшым часам праз некалькі 5 ці 10 год гэта будзе ключавы стратэгічны ресурс. Мы будзем вельмі валодаць вельмі важным І ресурсам. вось давайте паслухаем тут цікавую цытату, так? Бо мы бачым, што цэны на калійную ўгнаенне ў свеце растуць павольна, але растуць. Між іншага з-за крызіса на Бліжнім Усходзе. Не будзем тлумачыць, чым справа, можна загугліць, пашукаць. Досыць простая. Давайте паслухаем заяву, якую Лукашенко агучыў падчас сустрэчы з кіраўніком ці рэгіянальным дырэктарам Сусветнай харчовай арганізацыі, кітайцам па паходжанні, пра важнасць калійных угнаенняў. Ну и на злобу дня, господин генеральный директор, в силу того, что геополитические процессы приобрели нехороший характер, сегодня мы чувствуем дефицит не только продовольствия, мы уже давно в мире ощущаем дефицит продовольствия, но мы сегодня ощущаем и дефицит особенно минеральных удобрений, которые, естественно, способствуют росту урожайности тех или иных культур, особенно пшениц, кукурузы. И в силу этого продовольственная проблема обостряется. Бачыце, то есть, амаль што пры кожнай нагодзе Лукашенко падкрэслівае гэта, і гэтыя фрагменты вырезаюць і публікуюць, так? Гэта як бы праблема для яго цяпер нумар адзін. Всё круціцца вакол гэтага. І недавно падчас інтэрв'ю спадар Падаляк дарадца кіраўніка офіса Зеленскага Буданова казаў пра тое, што амерыканцы маюць інтарэс у Беларусі. Ці то выкупіць частку нежынскага гэтага камбіната, ці нейкім іншым чынам, можа маржу з гэтага мець, альбо папросту пахваліцца гэтым фермерам, што яны не залежаць ад Канады. Давайте нагадаем, каля 85% калійных угнаенняў ЗША паходзіць з Канады. Фактычна гэта манаполія. Яны бы хацелі гэта разбіць. Цэны растуць, так? І вось, улічваючы гэта, Зміцер, як ты бачыш перспектыву вось гэту? Ці ўдасца все-таки еўразвяз з часам даціснуць, санкцыі здымуць, Лукашенко дасягне сваіх мэтаў, сваіх цэлей? Ці не? Тут яшчэ якая важная рэч, што Злучаным Штатам гэта трэба, таму што куды Злучаныя Штаты экспартуюць харчы, а вялікая частка экспарту харчоў Злучаных Штатаў гэта Кітай. І менавіта таму таксама Лукашенко падобна да кітайцаў звяртаецца вось яго вот гэтае пытанне, што вот там бяспека харчовая і гэтак далей звязаная з тым, што гэта непасрэдна ўплывае на кітайскую гаспадарку. То бок тут атрымліваецца такі трохкутнік нават Беларусь, ЗША, Кітай. І зразумела, што Злучаныя Штаты зацікаўлены, але мне здаецца, што еўрапейскі звяз таксама хоча паказаць Злучаным Штатам, асабліва асабіста Дональду Трампу, слухайце, мы самі можам праводзіць сваю незалежную палітыку. Вось вы тут пачынаеце тарыфную вайну, вы пачынаеце, карацей, тут вводзіць розныя пераменныя, якія раней не мелі месца. Мы таксама можам трымацца сваіх прынцыпаў. У нас ёсць свой непасрэдны інтарэс. Мы хочам змяніць сітуацыю ў Беларусі. Мы метадычна для гэтага працуем, і таму мы будзем працаваць так, як мы гэта бачым. А калі вам патрэбны нейкія там свае ўплывы, калі ласка, Артём, на вашу думку, ці вось гэта размова з Мазепінам, візіт Мазепіна, гэта можа быць падбіванне ставак у гульні з ЗША? Мы ведаем, што ёсць пэўныя праблемы. Неафіцыйна вядома, што нейкая праблема паміж Лукашэнкам і Вашынгтонам цяпер ёсць. Таму і Кол не плануе прыязджаць. Але гэта не азначае, што скончыўся гэты трэк, ён працягваецца. Ці можа быць гэта вось такая гульня? Я запрашу Мазепіна, няхай амерыканцы ўбачаць, і можа быць і наперадумаюць. Так, я думаю, ввогуле ключавая мэта вось гэтай сустрэчы гэта не толькі там дамовіцца на будучыню, бо пакуль сур'ёзных ніякіх размоваў не было. Гэта менавіта інтарэс Лукашэнкі збіць кошт, бо вось менавіта гэты дзіл з амерыканцамі, хутчэй за ўсё ён затармазіўся не толькі з-за санкцыяў, але і з-за коштаў, бо Лукашенко выставляе велізарныя кошты. Амерыка не хоча. Завышаныя кошты. Амерыка не хоча гэтага плаціць, і ён кажа, у меня будзе іншы, хто купіць. Вось рускія. Мы нават можам і стварыць у будучыні картэльную змову. Як было, дарэчы, яны спрабавалі зрабіць, яна проста развалілася ў 2013 годзе, калі Бомгентера Затрымалі, так. Але сутнасць у тым, што мы можам зноўку пачаць гэта рабіць, і тады вам будзе складаней. Так што вырашайце хутчэй. Час ідзе. Вось тут Лукашенко гуляе на гэтым.